У 17-м годзе Антой Звычайны выпусціў альбом «Белый змрок». І гэта не проста музыка, гэта сапраўдная некрамантыя, дзе класычнае слова ажывае у зусім іншым цёмным святле. Ты не гляди, я боюсь о тебе, не моя ты теперь и не будешь моей. Выходи, позагубишь меня и себе, поки бить мой кросс разорвется с груди. Унікальнасць гэтага праекта ў тым, што Антой не спрабуе асучасніць класіку дзеля хайпу. Ён стварае сімбіоз. Назва альбома гаворыць сама за сябе. Беларуская літаратура, памножаная на змрок. Не ходите за мной, не ходите, я в житті, як у шторме летя. Не судите меня, не судите, знаю, что у меня есть судья. Тут вы не пачуеце весёлых танцавальных рытмаў. Гэта цяжкі, часта дэпрэсіўны і вельмі глыбокі рэп. Выканаўца ператварае вершы, які мы прывыклі бачыць у падручніках, у маніфесты вуліц і начных роздумаў. І гэта той выпадак, калі крэатыўнасць мяжуе з фанатычным стаўленнем. Быў, ёсць, буду, таму што заўжды як прыкляты, жыву бездоннай трывогай, таму што сэрца моё распята. Антось взяв за основу тэксты сапраўдных тытанаў. Янка Купала, трек «Не глядзі». Гэта пранікнённая і балючая лірыка. Анатоль Сыс, Лязо, агрэсіўны і востры трек, які цалкам адпавядае духу самого паэта. Уладзімир Караткевіч, «Быў, ёсць, буду». Велічны і філасофскі тэкст, які ў выкананні Антося гучыць як прысяга. Не ны, не плач, не зіва свету слёзы, цэлы акіян праліў ён сам, тапор і нож майстры рабіду мінуту з бярозы. Кастусь Язавітаў і яго «Не ны, не плач». Таксама ў спісе Геннадзь Бараўкін і Максім Танк і яго роднай мовай. Ён бярэ складаныя метафоры паэтаў і кладзе іх на біты так, нібы яны былі напісаны ўчора, спецыяльна для гэтага альбома. Гэта неверагодная праца з рытміка верша, якую Антось адаптаваў пад рэп-флоу. За твоим плечом не разглядел у доўгую хвіліну развітання, што за акном змерканне ці світанне, ці поўнівае ноч ці хмарны дзень. Альбом «Белый змрок» – гэта прыклад таго, як трэба працаваць са спадчынай. Антой Звычайны паказаў, што мова і літаратура – гэта не музейныя экспанаты пад шклом. Гэта жывая стыхія, якая можа быць дзёрзкай, цёмнай і вельмі актуальнай. Крэатыўны падыход тут ва ўсім. Ад выбару тэкстаў да спецыяльнага падвальнага звядзення, якое толькі дадае альбому аўтэнтычнасці і вагі. Гэта рэп для тых, хто любіць думаць, адчуваць і не баіцца зазіраць у змрок. Калі на радзіме я зберу ўсіх слепых, каля сініх вачэй, каля сініх азёраў запрашу іх за стол, як законны жаніх, да на кут пасажу сваё гора. Калі вы шукалі нешта, што прыверне ваше ўяўленне пра беларускі рэп, Антой Звычайны абавязковы да праслухоўвання. Гэта пахмурна, гэта стыльна, гэта сапраўднае. Тушынага шэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло назаўсёды ў аснову святыні народа, бяссмерця яго.